Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube і ў Твіттеры. Адказам на адмову ў рэгістрацыі двух сапернікаў дзейнага кіраўніка Беларусі кандыдатамі ў прэзідэнта стала аб'яднанне штабоў Віктара Бабарыкі і Валерыя Цэпкала са штабам зарэгістраванага кандыдата у прэзідэнты Святланы Ціхановскай, што надало выбарам другое дыханне, так бы мовіць. Якія чаканні ад сёлетняй выбарчай кампаніі і ці атрымаецца у аб'яднанага штаба злучыць усіх прыхільнікаў пераменаў? Пра гэта і шмат што іншае мы пагаворым з маім госцем, а з намі на сувязі кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук Павел Усаў. Добры дзень, Павел. Добрый дзень. Павел, давайте вось да гэтага аб'яднання трох штабоў, як сказала в эфіры Еўрарадыё старшыня цэнтра выбаркама Лідія Ярмошына, трох грацый. Ці стала для вас нечаканым гэтае рашэнне? Безумоўна, гэта рашэнне стала нечаканае, як і для большасці грамадзянаў, у тым ліку для сістэмы. Бо якраз пасля вынікаў рэгістрацыі, нерэгістрацыі і прыхільнікі Ціхановскага і прыхільнікі Бабарыка былі дэзарыентаваныя, былі ў ступары, бо ўсё ж такі да апошняга моманта большая частка тых, хто працаваў і спадзяваўся на Бабарыку, чакалі, што нават ўсё ж такі ўлады пайдуць на рэгістрацыю Бабарыка, што выкінуць так адчынена з гонкі Бабарыка улады пабаяцца, што гэта будзе праява нейкай трусасці. Тым не менш мы бачылі, што яго не толькі выкінулі, але публічна, наганна, аскарбіўшы, скажем так, значную частку насельніцтва, якая чакала пэўных перамен і спадзявалася на нейкія прававыя нормы, чаго не адбылося. Таму вось гэтая роспач, неведанне, што рабіць далей, і раптоўна такое нечаканае рашэнне, канешне, ізноў натхніла усіх тых, хто аддаваў свае подпісы і падтрымліваў альтэрнатыўных кандыдатаў, і таксама надала імпэту, энергіі ў чаканні таго, што гэтае аб'яднанне, што Святлана Ціхановская можа такім вобразам павесці сваю кампанію, якая прывядзе да пэўных палітычных зменаў у Беларусі. Прынамсі, такія чаканні і такое памкненне ёсць у сённяшніх палітычных настроях тых, хто падтрымоўвае альтэрнатыўных кандыдатаў. А у вас такія чаканні ёсць? Як вы лічыце, ўсё ж такі ці здолее Святлана Ціхановская і гэты, можа быць, штаб тады аб'яднаная такая вось, я не ведаю, так, аб'яднаны штаб, добра, не будзем гаварыць, лезла на язык аб'яднаная апазіцыя, але дзе ж тут такая аб'яднаная апазіцыя? Аб'яднаць усіх прыхільнікаў пераменаў? Гэтыя змены могуць адбыцца пры выкананні некалькіх умоваў. Перш за ўсё, канешне, пытанне, ці здолее Святлана Ціхановская, аб'яднаны штаб, мабілізаваць грамадства не толькі да удзелу у выбарах, у галасаванні хутчэй, не толькі да удзелу ў назіранні, але перш за ўсё, ці здолее выпрацаваць нейкую сур'ёзную рэальную стратэгію, якая дазволіць вынікі галасавання абараніць, якая дазволіць не дапусціць масавых фальсіфікацыяў і агучанне тых вынікаў, да якіх мы заўсёды прывыклі, то бок 76%, 80% за Лукашенка, і 10 нейкія маргінальныя адсоткі для альтэрнатыўных кандыдатаў. Пакуль што мы бачым, што штабы рыхтуюцца да галасавання на працягу вось гэтай кампаніі, гэтых тыднях, распрацоўвае нейкую новую стратэгію, нейкія новыя падыходы для назірання, для недапушчэння фальсіфікацыяў, але разам з тым няма гатовасці, пакуль што псіхалагічнай, можа быць, можа палітычна не мэтазгодна, гатовасці да нейкіх больш практычных дзеянняў дзеля таго, каб адстойваць галасы. Усе мы ведаем, асабліва тыя, хто прайшоў гэтыя
колы выбарчых працэсаў не шмат разоў, ведаюць, што ў дадзеным кантэксце ў аўтарытарных сістэмах абараніць вынікі галасавання можна толькі выключна мабілізаваўшы людзей на пратэсты. То бок тое, што мы называем плошчай, вуліцай, нейкімі масавымі акцыямі, якія вымусілі палітычную эліту, улады пайсці на саступкі, пайсці на дыялог, прызначыць новыя выбары, так як, напрыклад, гэта адбылося в пэўным сэнсе ва ўкраіне ці ў Югаславіі. Да гэтага пакуль што жорсткага, радыкальнага, можна так назваць, сцэнару, мне падаецца, што мы яшчэ не гатовыя, не саспелі. Магчыма, гэтая саспеласць прыйдзе ўжо з прыбліжэннем моманту да галасавання. Другі момант — гэта, канешне, не толькі арганізацыя плошчы, але максімальная мабілізацыя, канешне, усяго беларускага насельніцтва, усяго пратэстнага электарату, бо мы ведаем, што плошчы такога кшталту, якая была ў 2006 годзе ці ў 2010, улады не дапусцяць. Гэта мінімум, гэта тое, што ім не патрэбнае, то бок будзе рэалізоўвацца стратэгія нейтралізацыі пратэстаў, перш за ўсё, ў Менску. Таму ў дадзеным выпадку трэба мабілізацыя ўсяго насельніцтва, ўсяго беларускага грамадства з тым, каб гэтыя акцыі пратэстаў, магчыма, такая ўсеагульная нацыянальная забастоўка адбылася па ўсёй Беларусі. Калі гэтага не ўдасца, то, безумоўна, вынікі галасавання будуць прадказуемымі. Тое, што мы 9-го адбудзецца жніўня, тое, што адбывалася заўсёды. І яшчэ адзін момант, я б тут хацеў якраз такі на яго звярнуць увагу. Не трэба выключаць і таго, што калі улады будуць адчуваць рэальную пагрозу, рэальна тое, што вакол Ціханаўскай можа змабілізавацца даволі моцная хваля пратэснага электарату, яна можа стаць сімвалам, не абавязкова, што яна павінна прызваць да пратэстаў, але стане сімвалам гэтых пратэстаў 9-го, калі найбольш высокія чаканні, то ўлады могуць пайсці на зняццё яе падчас гэтай агітацыі. Таму штабы таксама, аб'яднаны штаб, павінны да гэтага быць гатовыя. То бок зараз нават тыя правілы гульні, па якіх гуляла ўлада ў 2010 ці ў 2006 годзе, дапускаючы кандыдатаў да выбараў, да галасавання, яны ўжо могуць сёння не працаваць. Але глядзіце, вот вы кажаце, зняццё з той жа самай Светланы Ціханаўскай з выбараў, сапраўды для гэтага ёсць інструменты у таго ж самага цэнтра выбаркама. Ці, да прыкладу, вот калі паглядзець, ўсё ж такі Светлана Ціханаўская па яе ўласных заявах пайшла ввогуле ў гэтую выбарчую кампанію выключна дзеля таго, каб дапамагчы мужу. Вось вызваляюць Сергея Ціханаўскага. І што? І ці варта чакаць нейкага працягу? Ці ўвогуле будзе нейкі імпэт да нешта зрабіць, нешта змяніць, калі мэта першапачатковая дасягнутая? Конечно, все залежыць ад таго, якія асноўныя мэты яна ставіць перад сабой і да чаго псіхалагічна яна прыгатаваная. Тут ужо хутчэй пытанне не да мяне, а да яе, ці працягне яна, ці гатова яна працягнуць барацьбу, нават калі заўтра, напрыклад, выпусцяць Сергея Ціханаўскага, ці адразу яна скажа, што давайте скончым гэты працэс. Гэта, канешне, будзе, такія паводзіны будуць даволі моцным ударам па прыхільніках пераменаў. Фактычна гэта будзе выбух разарваўшейся бомбы. Але я думаю, што ў дадзеных умовах, па-першае, улады не выпусцяць Ціханаўскага, бо гэта будзе праяўленне слабасці перад выбарамі, безумоўна. Па-другое, што зараз адбываецца заражэнне, так умоўна кажучы, вось гэтай энергіяй падтрымкі менавіта кандыдата, бо таксама трэба разумець, што псіхалагічна кандыдаты і прадстаўнікі нейкага руху, яны змяняюцца разам са зменамі ў настроях у грамадстве. І калі мы бачым пашырэнне гэтых настрояў, павелічэнне гэтай сацыяльнай, палітычнай падтрымкі, медыяльнай падтрымкі для
кандидата, для Светланы Тихановской, то психологично, конечно, изменяется и сам внутренний облик этого человека. Фактично, она уже крочить за той хвалей падтрымки, за той хвалей энтузиазму, які яна сама і абуджае. Тут уже працуюць пэўныя нават не палітычныя, а псіхалагічныя моманты. Ну, і, конечно, галоўнае пытанне, ці вось гэтая хваля падтрымкі і энтузіазму здолее быць за Светланай до конца і у выніку нейкіх крытычных, магчыма, момантаў здолее грамадства нейкім чынам абараніць, калі будзе патрэбна Светлану. Ну, вось мы мелі крызіс падтрымкі менавіта ў момант арышту Сергея Тихановскага, калі фактычна з'яўляючыся, мы памятаем, што такім вось рухавіком новай хвалі падпісной рэвалюцыі, ён быў публічна на вачах прыхільнікаў арыштаваны, і рэакцыі фактычна ніякай не было. Тут такая пагроза існуе. Тут, канешне, павінны усе тыя, хто зараз стаіць вакол Светланы, беларускія грамадзяне, даць сабе адказ на простае пытанне, на што яны гатовыя пайсці, што яны гатовыя зрабіць, каб не дапусціць ні арышту Светланы Тихановской, каб не дапусціць ціску і каб абараніць у такія крытычныя ключовыя моманты, калі яна будзе патрэбна як сімвал для нейкіх далейшых палітычных крокаў. Вось глядачка наша, слухачка з Ютуба, Ізольда Фортова, пытаецца: як вы лічыце, ці гатовыя людзі ў Беларусі выходзіць на незаконныя акцыі пратэсту? Ну і я тут, можа быць, шырэй просто задам пытанне. Ўсё ж такі мы былі сведкамі не адной плошчы разам з вамі і з іншымі беларусамі, і вынік гэтых плошчаў нам вядомы. Я зараз не толькі пра разгоны, а про тое, што ўсё ж такі з дапамогай іх не вельмі такі атрымалася адстаяць там ці абараніць свае галасы. Гэтым разам вось чаму, наколькі я разумею, што вот вы чытаю вашыя допісы ў Фейсбуку, вы ўсё ж такі прыхільнік плошчы, чаму гэтым разам можа нешта змяніцца? Ну і вот вяртаемся да пытання Ізольды, ці гатовыя людзі выходзіць на плошчы? Комплекснае пытанне, будзем па чарзе. Па-першае, я, прынамсі, разумею тыя, хто удзельнічаў у кампаніях, і нават тыя, хто вывучаюць функцыянаванне аўтарытарнага рэжыму, галасаваннем, простым галасаваннем сітуацыю не змяніць. То бок мы ведаем, якім чынам будуць размеркаваныя вынікі. Ніхто лічыць галасы не будзе, будуць падпісаныя пратаколы, лічбы і гэтак далей. І прыкладам таго, што ўлады будуць крочыць у гэтым накірунку, з'яўляецца тое, як яны разабраліся з подпісамі Тихановскага, Цепкала, якім чынам яны, прабачце, з подпісамі Бабарыка і Тихановскага, якім чынам былі зарэгістраваныя Дмітрыю, Чэрычы, Канапацкай і гэтак далей. То бок маніпуляцыі будуць, і без сілавога ціску змяніць вынікі ці даказаць, што за Тихановскую прагаласавала там 50%, а за Лукашенко 29%, будзе немагчыма. Усе мінулыя разы менавіта на гэта і кампаніі разлічваліся. Мы ідзем галасаваць, і галасаванне, вынікі галасавання разам з гэтым назіранне, нейкія экзит-полы, сацыялагічныя пытанні нам даказваюць, што Лукашенко не набірае 70% ці 80%, што выбары сфальсіфікаваныя, што трэба гэтыя галасы абараніць і бараніць на плошчы. І вось сам факт галасавання і вынікі галасавання незалежнага назірання — гэта механізм легітымізацыі выбараў. Гэта механізм, які прыцягвае людзей, якія галасавалі супраць Лукашенка, на пратэст. То, як фактычна працуе механізм каляровых рэвалюцыяў, менавіта так яны адбываліся і на постсавецкай прасторы, і ў іншых аўтарытарных краінах. Гэта першы момант. Пытанне, ці удасца, ці не удасца, канешне, залежыць ад таго, якім чынам будуць разгортвацца падзеі і на якім узроўні гэтыя пратэсты будуць арганізоўвацца. Безумоўна, калі на плошчы збярэцца 15, 20, 25, 30 тысяч у Менску, калі іх увогуле туды пусціць, бо не факт, што гэтая плошча будзе
адчынена і магчымасць там збірацца будзе. Ну, нават калі гэта збор гэтых пратэстоўцаў адбудзецца ў цэнтры, ў плошчы, ў Менску, гэта можа скончыцца тым, чым скончвалася у 6-м годзе, у 10-м, безумоўна, без штурму там адміністрацыйных будынкаў. Фактычна гэта будзе параза альтэрнатыўных кандыдатаў, параза тых, хто з'яўляецца прыхільнікам пераменаў. Калі маштабы плошчы будуць масавымі, не абмяжоўвацца Менскам і плошчай у цэнтры Менску, а плошчай стане ўся Беларусь, то, безумоўна, сітуацыя кардынальна і цалкам зменіцца. Калі такія плошчы будуць адбывацца па ўсіх гарадах Беларусі, як на працягу гэтых 2 месяцаў адбываліся пратэсты, то, безумоўна, гэта прывядзе да палітычнага крызісу сістэмы, да дэзарыентацыі, да паралічу лакальных органаў улады. Безумоўна, калі гэта будзе плошча не 100-200 чалавек у рэгіянальных гарадах, а тыя ж самыя 10-30 тысяч, тады мы маем усягнуўся нацыянальную рэвалюцыю, і ўлады будуць вымушаны з гэтым лічыцца і будуць вымушаны вырашаць палітычны крызіс не сілавымі метадамі, бо гэта ўжо не прывядзе да кантралявання сітуацыі, а будзе вымушана шукаць кампрамісу і дыялогу. То бок мы будзем мець зусім іншую, абсалютна іншую сітуацыю па ўсёй краіне. Рэпрэсіі тут ужо не зменяць радыкальным чынам сітуацыю ў Беларусі, гэта будзе іншая краіна. Ці гатовыя беларусы на яшчэ дадам, чым адрозніваецца сёння сітуацыя ад таго, што было ў 2010-м. Перш за ўсё, яна адрозніваецца вельмі хуткай, вельмі аператыўнай інфармаванасцю грамадства, вельмі вялікай насычанасцю гэтага працэса і вялікай увагі з боку грамадзянаў да выбарчага працэсу. То бок то, чаго не было ў 2006-2010 годзе, вельмі моцная мабілізацыя вакол выбарчага працэсу насельніцтва. І дзякуючы гэтаму варта дадаць вельмі аператыўны абмен інфармацыі, калі фактычна кожны становіцца журналістам, кожны становіцца крыніцай інфармацыі, кожны становіцца гэтым вузлом связі, які прыцягвае ўвагу іншых. Такой высокай мабілізацыі, тэхнічнай мабілізацыі не было ў 2006-2010 годах, хаця мы памятаем, што мабілізацыя яна была і дзейнічала зусім на іншых умовах і прынцыпах. Дык вось, калі гэта адбудзецца, калі гэтыя механізмы спрацуюць, безумоўна, гэта будзе ўжо іншая плошча. Ці гатовы беларусы? Канешне, мне цяжка адказаць на гэтае пытанне, бо сыходзячы з папярэдніх апытанняў сацыялагічных, якія праводзіліся ў Беларусі, каля 12-13% былі гатовыя выходзіць на вуліцу. Хаця ўжо гэтыя 13% па краіне, па тых, хто мае права голаса на сённяшні момант, гэта больш фактычна за 1 мільён чалавек. Калі ўлічваць, што тыя, хто маюць права голаса, налічвае іх каля 6,5 мільёнаў чалавек. Але зараз зусім іншае. Нават гэтыя пратэсты і працэсы, яны паказалі, што такая гатовасць ёсць. Наколькі насельніцтва будзе мабілізаванае і прыгатаванае псіхалагічна да ўдзелу, і гэта незаконнае, бо прыгадаю, што людзі павінны разумець, па Канстытуцыі мы маем права на забастоўку, мы маем права на пратэсты. Канстытуцыя гарантуе нам усе права, як і права голасу і права сумленных і адчыненых выбараў. Але гэтых правоў мы не маем. І мы фактычна тое, што мы робім увесь час, мы супрацьстаім гэтай сістэме, якая выкарыстоўвае закон супраць нас. Таму тут, канешне, залежыць ад кожнага беларуса. Часткова я лічу, што такая гатовасць ёсць. Яна будзе ў Мінску, прынамсі. Пытанне, наколькі, якая частка беларускага грамадства гатовая на
на гэтыя пратэсты. І тут ўсё залежыць ад шмат фактараў. Перш за ўсё ад сімвалічных прызываў. Калі будзе нейкая інтэграваная супольнасць, я пра гэта пісаў, як калектыўны аўтарытэт, калі будзе шмат людзей, якія карыстаюцца аўтарытэтам у Беларусі, якія сваім прыкладам і сваім прызывам будуць натхняць людзей выходзіць на вуліцу, калі сімвалічна гэта будуць рабіць тыя, хто стаў прадстаўніком гэтага працэсу пераменаў, то магчыма зварухнуць з мёртвай кропкі пасіўнасць беларусаў удасца. Але гэта ўсё будзе вырашацца ў апошні момант, даже прыгадаючы 2010 год, калі 10 кандыдатаў, 9 хоць і прызывалі на вуліцу, але часткова дэзарыентавалі людзей у тым, што трэба рабіць, тым не менш мы памятаем, што людзі выйшлі, не гледзячы на гэта, не гледзячы на расчараванасць і недавер, але розніца ў тым, што ў 2010 годзе, канешне, амаль кожны апазіцыйны кандыдат прызываў на плошчу. Зараз ёсць гэтыя прызывы. Яны, канешне, завуаляваныя, не наўпроставыя, але тут якраз мы зараз у такім ключовым гістарычным моманце, калі вырашаць павінен кожны беларус, а не лідары. Ось Алена Гушча нас папракае, а чаму вы не запросіце Святлану ў студыю і, маўляў, лепшы спецыяліст по Тихановской будзе сама Тихановская. Ну, я хочу адразу сказаць, што Святлане Тихановской мы сваё запрашэнне ўзяць удзел у нашай вечаровай праграме «Пытаннічкі» накіравалі. Зараз вырашаецца пытанне, каб сумясціць графікі яе і нашы зрабіць это. Так што спадзяемся, што ўсё атрымаецца і Святлана Тихановская будзе ў гасцях на Еўрарадыё. Я хочу яшчэ ўсё ж таки вярнуцца да гэтай узнятай вамі тэмы, што хто павінен заклікаць людзей на вуліцу, плошча там, не плошча ці хто-нибудь іншае. Па заканадаўстве гэта не могуць рабіць ні самі кандыдаты ў прэзідэнты, ні там бліжэйшыя іх памочнікі, то есть наўрад ці гэта можа быць там хтосьці з іншых жанчын-палітыкаў, там Марыя Калеснікава ці спадарыня Цапкала. Тым не менш, вот вы кажаце, нейкія там лідары меркаванняў. Ці ёсць на сённяшні дзень такія лідары сапраўдныя меркаванняў, якія сказалі б, вот як мы прыгадваем гэтую гісторыю з украінскім майданам у 2014 годзе, як нібыта Наем напісаў у сябе у твітары, там ці дзе ён там напісаў адзін сказ, і мільён людзей выйшаў на Майдан. У нас такія людзі ёсць, і ці варта чакаць, што яны пад гэта падпішуцца? Добрае пытанне, дзякую. Тут якраз я і кажу пра калектыўнага аўтарытэта, калектыўнага палітычнага лідара. Канешне, у нас у пэўным сэнсе ёсць дэфіцыт такога маральнага, усеагульнага, прызнанага палітычнага аўтарытэта, які, скажем так, быў у пэўным сэнсе у палякаў. Гэта папа Ян Павел II, кароль Вайтыла, які з'яўляўся такім моцным маральным аўтарытэтам і даволі шмат зрабіў для пераменаў у Беларусі. Той же в пэўным сэнсе Лех Валенса, які быў лідарам салідарнасці, і Вацлаў Гавел у Чэхаславакіі ў свой час, і шмат хто скажем так, на гэтай постсавецкай прасторы, камуністычнай прасторы ў Беларусі. Так, безумоўна, мы маем дэфіцыт такога ўсеагульнага маральнага аўтарытэта, заклік якога паўплываў на захаванне значнай колькасці беларусаў. Нават Светлана Алексеевич, якая з'яўляецца нобелеўскім лаўрэатам, яна не з'яўляецца такім аўтарытэтам, і нават шмат хто ў Беларусі не ведае, што ў нас ёсць нобелеўская лаўрэатка. Гэта, безумоўна, праблема. І ў дадзеным кантэксце варта казаць пра калектыўны аўтарытэт беларускай інтэлігенцыі. Журналісты, пісьменнікі, музыканты, навукоўцы, настаўнікі, менавіта больш-менш вядомыя для пэўных сацыяльных групаў людзей. Ну, да прыклада, тот же Віктор Марцінович ці
беларускія музыканты ці настаўнікі, тая ж Ганна Севярынец, допісы і пасты якой у Фейсбуку набіраюць тысячы галасоў. Вось што я маю на ўвазе пад калектыўным аўтарытэтам, калі беларуская інтэлігенцыя, якая менавіта з'яўляецца вось гэтай натхняльніцай зменаў, якая фарміруе свядомасць, культуру беларусаў, калі яна палічыць неабходнай уключыцца ў палітычную барацьбу, узяць адказнасць на свае плечы за будучыню, за гісторыю, за будучую гісторыю краіны, за яе лёс, і пачне сімвалічна сваімі лістамі ці нават відэазваротамі выказваць падтрымку і прызываць на пратэсты, калі будуць фальсіфікацыі, то можа атрымацца, па-першае, стварэнне вось такога калектыўнага аўтарытэта, якой павінна быць беларуская інтэлігенцыя. Ну а па-другое, атрымаецца даволі гучны голас прызыву да грамадзянаў, да суадчыннікаў бараніць свой голас і перамены. Калі ж беларуская інтэлігенцыя будзе на пабоччу вось гэтага сённяшняга палітычнага працэсу, то, на жаль, мы апынемся ў той жа самай сітуацыі, у якой мы апынуліся ў 2010 ці ў 2006 годзе. То бок на сённяшні момант для пераменаў павінны рухацца ўсе механізмы, усе грамадскія групы, усе тыя, хто чуюць, ведаюць, што неабходны, што патрэбны перамены. Без вось без такога аб'яднання ідэяў, без такога аб'яднання свядомасці беларускай нацыянальнай агульнай, цяжка будзе чакаць, што народ кудысьці пойдзе і будзе бараніць перамогу, ці будзе змагацца за перамены. Артём Шрайбман так дастаткова заўважыў верна у нас у эфіры пра тое, што з 2010 года пасля таго разгону плошчы вырасла небітае пакаленне, якое можа быць і гатовае выйсці на плошчу 2020. Але мы чуем і тое, што Александр Лукашенко кажа наконт плошчы, што ён яе ні ў якім разе не дапусціць. Яго падтрымлівае і там кіраўнік Саўбеза Раўкоў. Мы бачым, як дзейнічаюць сілавікі зараз падчас вулічных акцый, а тут яшчэ пра ніякіх там пратэсты такія шырокамаштабныя і нейкія там небяспечныя гаворка не ідзе. І сувязі з гэтым, калі ўсё ж такі вот зараз знойдзецца гэты калектыўны нейкі, я не ведаю, там разум, да, які прыслухаюцца да якога большасць беларусаў, ці не варта чакаць, як той жа Шрайбман сказаў, крывавай лазні на плошчы? Давайте адкажам для сябе на пытанне, чаго мы чакаем і чаго мы хацім. Калі мы хацім простага галасавання на выбарах у 2020 годзе, жніўні, і калі мы хацім проста гэтым галасаваннем у чарговы раз паказаць, што Лукашенко нелегітымны прэзідэнт, што ён страціў падтрымку большасці, і гэта асноўная мэта, то, канешне, чакаць, прызываць на плошчу, напэўна, не варта. Але мы ведаем усе, што Лукашенко ўжо больш 20 гадоў не з'яўляецца легітымным прэзідэнтам. Напэўна, 70% за яго ніколі не галасавала. Напэўна, усе выбары фальсіфікаваліся. Калі мы разумеем, што неабходны перамены, і мы разумеем, што простым галасаваннем гэтых пераменаў не дасягнуць, толькі можам марыць пра нейкую далёкасяжную перспектыву, пра арганізацыю нейкай партыі, нейкага ўсеагульнага беларускага руху, але з гэтым рухам разбяруцца так, як разабраліся з Бабарыка, ці так, як разабраліся з рухам «Гавары праўду». Усё гэта было. Таму, калі мы разумеем, што нейкімі прававымі нормамі, такімі легальнымі, канстытуцыйнымі, немагчыма змяніць сітуацыю, бо мы пазбаўлены легітымных, канстытуцыйных, законных, прававых метадаў змены ўлады. У нас застаецца толькі адзін інструмент – плошча. Гэта ва ўсіх
так званых сацыяльных кантрактаў прапісаныя. Народ мае права змагацца і зрынуць дыктатарскія ўрады, дыктатара, кіраўніка, гэта прапісана Локам, Гоббсам, Монтеске і гэтак далей. Гэта ўжо механізм таго, як працуюць грамадства, як працуе дзяржава. І, безумоўна, улада, гэтая улада, аўтарытарная ўлада будзе бараніць сябе усімі метадамі, усімі спробамі, усімі інструментамі. І той факт, што Лукашенко папярэджвае пра магчымыя наступствы плошчы, з аднаго боку сведчыць таксама пра тое, што ўлады разумеюць, што такая плошча магчыма. То бок яны разумеюць, адчуваюць настроі грамадства. Яны разумеюць, адчуваюць, што плошча, як, скажем так, сацыяльна-псіхалагічная з'ява, перарастае той агульны, прывычны той аб'ект, якім з'яўлялася апазіцыя, закранае ўсё больш і большыя часткі насельніцтва. І, безумоўна, за свабоду, за перамены прыйдзецца плаціць. Ці гэта будуць брутальныя разгоны, ці гэта будзе нешта іншае, гэта будзе. І гэта мы павінны разумець, і да гэтага мы павінны прыгатавацца. Гэтага не адбудзецца толькі ў тым выпадку, калі, напрыклад, сілавыя структуры свядома адмовяцца ад разгону дэманстрантаў і калі гэта будзе ўсеагульная плошча. Яшчэ раз падкрэслю, што калі проста людзі выйдуць у Менску, і гэта будзе 20-30 тысячаў, уладам не спатрэбіцца нейкія суперсілавыя метады уздзеяння на натоўп, можна будзе пачакаць, можна будзе проста разрэзаць, як гэта звычайна робіцца. Можна ввогуле не дапусціць людзей на гэтую плошчу, але калі гэта будзе ўжо плошча агульна усебеларускага маштаба, я думаю, што і рэакцыя сілавікоў будзе зусім іншай. Але, безумоўна, псіхалагічна і лідары, і простыя грамадзяне павінны разумець, што лёгка не будзе. І ніколі змаганне за свабоду не было лёгкім, і ніколі аўтарытарная ўлада сама не здавалася і сама не аддавала інструменты і кантроль над дзяржавай, а толькі пад ціскам, усеагульным, усенародным ціскам грамадства. Толькі так, на жаль, і толькі так, канешне, працуе механізм барацьбы ў межах аўтарытарнай сістэмы. Тут нейкіх ілюзій пытаць, канешне, не варта. Ну і на заканчэнне, калі мы ўсё ж таки вынеслі у загаловак нашага сённяшняга эфіру словы пра тое, ці здолее Святлана Ціхановская і гэты аб'яднаны штаб аб'яднаць усіх прыхільнікаў пераменаў, я бы хацеў ўсё ж таки звярнуцца да вашага меркавання. Вы напісалі такі допіс досыць разважліва, але эмацыйны, пра выкарыстанне ў публічна-сеткавай прасторы прыхільнікамі нынешніх альтэрнатыўных кандыдатаў агульнага звароту маргінальная апазіцыя. Да, сярод прыхільнікаў нечаканых кандыдатаў, так бы мовіць, стаўленне да традыцыйнай апазіцыі такое крыху з лёгкай пыхай, так бы мовіць. Але з іншага боку, я гляжу, Вольга Кавалькова з БХД зараз узначальвае арганізацыйны аддзел у аб'яднаным штабе. Прэс-сакратаркай Святланы Ціхановскай стала такая значная асоба з АГП. Ці можна казаць, што ўсё ж таки памяняліся нейкае стаўленне да традыцыйнай апазіцыі ў гэтых альтэрнатыўных кандыдатаў і іх прыхільнікаў, і што магчымае такое агульнае аб'яднанне усіх прыхільнікаў пераменаў пад сцягамі аб'яднанага штаба, ці Ціхановскай, ці як хто заўхоча? Агульная сітуацыя, безумоўна, змянілася. Прынамсі, калі мы кажам пра кіраўніцтва штабоў, яно змянілася якраз дзякуючы таму, што ўлады паказалі, чаму апазіцыя ў Беларусі маргінальная, чаму за 20 год было цяжка змяніць сітуацыю. Менавіта арыштаваўшы Ціхановскага, арыштаваўшы Бабарыка і не зарэгістраваўшы кандыдатаў. То бок былі паказаныя інструменты маргіналізацыі апазіцыі. Так як улада дзейнічала супраць апазіцыі, яна пачала дзейнічаць супраць альтэрнатыўных кандыдатаў.
паказаўшы, што любога можна маргіналізаваць у любы момант. І, безумоўна, гэта нешта пераключыла у дыскурсе часткі тых людзей, якія прымаюць ключовае рашэнне па штабах, і, напэўна, гэты дыскурс злагодзіўся. Хаця крытыка з абодвух бакоў, калі мы кажам пра прадстаўнікоў, пра прыхільнікаў традыцыйнай апазіцыі, пра прыхільнікаў новай апазіцыі, ўсё ж такі ёсць вось гэтае непаразуменне і гэтая канфрантацыя ў публічных сетках, дыскурс даволі жорсткі застаецца. І гэта звязанае і з тым, што, напрыклад, пісаў і піша Зянон Станіславович Пазняк, гэта звязанае з тым, што пішуць і кажуць тыя, хто прадстаўляюць Віктара Бабарыка ці штабы. На жаль, ёсць і застаецца яшчэ недавер. Перш за ўсё, я кажу пра недавер з боку новай апазіцыі, з боку нацыянальна арыентаванай апазіцыі, недавер кшталту ідэалагічнага недаверу. Бо для нацыянальнай апазіцыі асноўным, ключовым, прыярытэтным, канешне, працягвае заставацца моўнае пытанне, культурнае пытанне, пытанне незалежнасці і пабудаванне рэальна суверэннага беларускай дзяржавы, дыстанцаваўшыся ад Расіі. І вось гэты дыскурс якраз такі аб'яднаны штаб і былыя штабы, яны намагаюцца не выкарыстоўваюць, намагаюцца трымацца нейтральнай рыторыкі, што і стварае вось гэтыя прадумовы для канфрантацыі, узаемнай крытыкі. Безумоўна, калі прагучаць словы і ўзаемнай падтрымкі, калі прагучыць заданне аб'яднацца вакол Святланы Ціхановскай, скажу, што якраз гэта тое, што павінен зрабіць сённяшні лідар, гэта тое, што псіхалагічна, сімвалічна, на маю думку, трэба было б зрабіць Святлане Ціхановскай, заклікаўшы усе канструктыўныя сілы, усе тыя сілы, якія змагаюцца за Беларусь, за незалежнасць, якраз такі аб'яднацца ў адзінай мэце, змяніць аўтарытарную сістэму і пабудаваць незалежную дэмакратычную Беларусь. Такая магчымасць ёсць. Ці яна будзе рэалізована, ці яна будзе выкарыстана, застаецца пакуль што пад пытаннем. Дзякуй вялікі. І я нагадаю, што з намі на сувязі быў кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук Павел Усаў. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Зміцер Лукашук працаваў ля мікрафона. Да сустрэчы.